Вау! Якая высокая вежа атрымалася! Супер! А можа, яшчэ на один кубик яе падняць, а? Ці лепш не чапаць, каб не разбурылася? Не, дачакаюся Машу, а пасля мы разам і дабудуем яе. Ой-ой-ой, ну як так можна? Хто кінуў на стол мяч і разбурыў маю вежу? Зараз я достану гэты мяч. Ой, фу, ой, вітаю, Рыся! Ой, прывітанне, Топачка, дык гэта ты? Гэта я, а гэта ты. Ай, вось ён, гарэза. Шукаю на падлозе, а ён на стале. Рысячка, отдай мой мячик. Не аддам. О, як не аддасі? Гэта мой мяч. Бачыш, што ты нарабіў сваім мячом? Што? Разбурыў маю высокую прыгожую вежу. А я тут ні пры чым. Не прыкідвайся. Праўда. Маёй віны тут няма. Я кінуў мяч у скрыню з іншымі цацкамі, а ён падскочыў і паляцеў у другі бок. І ты тут ні пры чым. Не, вядома. Вінаваты, мяч. Ён не паслухаў мяне і паляцеў не ў той бок. І ты за свае цацкі не адказваеш. Яны сваволяць без твайго удзелу. Не ўсе, некаторыя. Ёсць у мяне непаслухмяныя цацкі, а ёсць і паслухмяныя. А ёсць такія свавольнікі, іх мёдам не кармі, толькі выпусці на волю. Вось, гэты свавольнік вырваўся і паляцеў, куды яму уздумалася. Рысячка, аддай мяч. Не аддам. Я на яго вельмі злая. Сапсаваў такую вежу. Столькі часу яе будавала, а ён у момант яе знішчыў. Нічога не хочаш сказаць, Топа? Ну, Рысячка, бывае. З кім не бывае. Лічы, што адбыўся землятрус, ці прыляцела тарнада. Я выдатна ведаю, што тут праляцела і адкуль узяліся сілы ў непаслухмянага мяча. Ой, непаслухмяны, такі непаслухмяны. Аддай свавольніка. Нашто ён такі табе? Не аддам, я буду яго выхоўваць. Калі гаспадару, гэта не пад сілу. Гэта мой мяч, я сам. Ён жа цябе не слухае. Дарэчы, пачакай, тут яшчэ ёсць адзін пакрыўджаны. Вось, палюбуйся. Дык гэта учора было. І таксама не тваіх лап справа. Вядома, не маіх. Ты ж сама бачыла, што не лапы мае перакулілі фарбу на твой малюнак, а машына, якая імчалася на аўтапілоце. Не твоя машына. Моя? Але ты тут ні пры чым. Безумоўна, не. Машына ехала на аўтапілоце. Ну, рэжым такі, калі машына едзе самастойна. Я не кіраваў ёю. Проста запусціла ўсё. А пасля машына сама на аўтапілоце ўрэзалася ў тваю фарбу. Тая перакулілася ад сутыкнення. Паслухай, Рыся, табе трэба было папераджальныя знакі паставіць, што на трасе перашкода. Аб'езд. Я малявала не на трасе, а на стале. На стале
і была пракладзена хуткасная траса, бо гэта самае роўнае месца ў пакоі. Хопіць выкручвацца, Топа. Учора ты сапсаваў мне малюнак, сёння разбурыў вежу, і ты не вінаваты. Не, я ж табе растлумачыў, што гэта ўсё цацкі. Машына, якая ішла на аўтапілоце, непаслухмяны мяч. Калі так, то яны і будуць адказваць за свае дрэнныя ўчынкі. Хто будзе адказваць? Мае цацкі! Аддай! Аддай! Не аддам. Ты не маеш права іх браць без майго дазволу! Маю. Яны сапсавалі мой малюнак і вежу. Отдай! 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 Здарылася! Вас чуваць у калідоры. На дапамогу, Маша! Рыся забрала ўсе мае цацкі і не аддае! Бо цацкі непаслухмяныя. Іх трэба пакараць. Ой! Непаслухмяныя цацкі? Так, Топа сцвярджае, што ён ні пры чым. Вінаваты цацкі. Так, давайте падрабязней. Вось полюбуйся, Маша. Учора на мой малюнак разліла фарбу машына, якая імчалася на аўтапілоце. А сёння непаслухмяны Топаў мяч разбурыў мою вежу. Ой, як непрыгожа атрымалася, Топа. А ты прасіў прабачэння ў рысе? Я? А пры чым жа тут я? Гэта цацкі зрабілі. Цацкі? Так, але яны не спецыяльна. Гэта ў іх выпадкова атрымалася. Я іх ведаю, ты яшчэ гарэзы. Ой, жвавыя без меры. За такія ўчынкі іх трэба пакараць. Непаслухмяныя цацкі неабходна выхоўваць. Правільна, Рыся, калі цацкі не слухаюцца гаспадара, тады мы іх... Паставім у куток. Што? Не, Рыся, не ў куток, а на высокую шафу. Няхай падумаюць над сваімі паводзінамі, пабудуць у адзіноце, пакуль не папросяць у цябе, Рыся, прабачэння. Што вы такое гаворыце, а? Ці ж могуць цацкі прасіць прабачэння? Калі могуць рабіць дрэнныя ўчынкі, няхай вучацца за іх і адказваць. Пасядзяць, збяруцца з духам і папросяць прабачэння. Рыся, што за бязглуздзіца, а? Гэта ж цацкі! Непаслухмяныя цацкі, Топа, як ты сам і сказаў. А ты, Рыся, не засмучайся, я падару табе новыя фарбы. Дзякуй, Маша. Яшчэ? І новыя фарбы! Ой-ой-ой-ой-ой! А ў мяне хочуць забраць мой старэнькі мячык і машынку. На перавыхаванне, Топа. Не-не-не, цацкі не вінаваты. Рыся, ой, гэта ўсё я. Што? Гучней, Топа. Прабач, калі ласка, Рыся. Гэта я выпадкова сапсаваў твой малюнак і разбурыў вежу. Рысечка, я не хацеў, павер. Выпадкова атрымалася. Мяч адскочыў ад падлогі, заляцеў на стол. А машынка не паспела збочыць і збіла баначку фарбы якраз на малюнак. Што скажаш, Рыся? Нарэшце дачакаліся, калі Топа прызнаў свае памылкі і папрасіў прабачэння. Рысечка, а ты больш не крыўдзішся на мяне? Не, кожны з нас памыляецца. Галоўнае своечасова прызнаць сваю памылку і папрасіць прабачэння. Яшчэ дапамагчы ўсё выправіць. Ой, а я магу адбудаваць вежу пасля разбуральнага тарнада ад майго мяча. О, разам мы зробім самую высокую вежу. Маша, ты нам дапаможаш? Абавязкова. А пакуль будзем будаваць вежу, няхай нашы гледачы паглядзяць мультфільм. Ух ты! Ой, цудоўная вежа атрымалася. Яшчэ лепшая, чым была. Што ж, мае сябры, а зараз час рыхтавацца да адпачынку. Мыем тварыкі, чысцім зубкі і сустракаем прыгожыя сны. Салодкіх вам сноў, сябры! Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Довгий день, теплый день,
свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вачаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаня ты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.